пачну я, безумоўна, з самай яскравай падзеі не толькі гэтага тыдня, але бадай што і гэтага году з значэння нобелеўскіх узнагародаў. Урачыстасць уручэння ўзнагародаў адбылася ў Стакгольме, у будынку філармоніі, дзе сабраліся 14 лаўрэатаў ды больш за 1500 гасцей на чале з каралём Швецыі. Карл XVI Густаў адзначыў выбітных навукоўцаў у галінах фізікі, хіміі, эканоміі, а таксама літаратараў. Аўстрыйскага пісьменніка Петера Гандке за 2019 год ды польку Вольгу Такарчук за год 2018. Раманы і апавяданні Такарчук перакладзеныя на беларускую і ёсць у продажу. А перакладчыца Марына Шода нават паехала ў Швецыю, каб Вольгу падтрымаць. Супольная ініцыятыва перакладчыкаў Такарчук стала унікальнай. Ніколі раней столькі перакладчыкаў не прыязджала падтрымаць свайго аўтара. Гэта стасункі, якія спалучаюць асобы і спалучаюць менавіта на ўзроўні той чуласці, пра якую яна казала ў сваёй нобелеўскай лекцыі. У прамове, якая мае вельмі строгія фармальныя вымаганні, Такарчук засяродзілася на значэнні і месцы аўтара цяпер, калі свет робіцца ўсё больш стракатым, візуальным, а шматлікія «я» неахвотна зліваюцца ў сімфоніі. Я веру, што мушу казаць так, як быццам свет – гэта жывая, зменная ўвесь час еднасць, а мы яго малая і адначасова магутная частка. Тое, што назіраем мы зараз, свет, які распадаецца на кавалкі, літаратура, якая распадаецца на жанры, аўтары, якія робяцца прафесіяналамі ў вобласці фантастыкі, сайенс-фікшн, дэтэктываў, альбо нон-фікшн. І гэта ўсё стварае свет як такі набор аскепкаў, як пазл, які насамрэч варта зрабіць, варта скласці гэты пазл. Ці складзецца пазл свету як універсум, вырашаць нам, а залежыць гэта ў агромнай ступені ад таго, як і што мы чытаем і пра што задумваемся. Книги читают те, о которых говорят, о которых пишут, которые экранизируют. В целом, конечно, сегодня развивается отличное направление литературы нон-фикшн. Люди хотят развиваться, люди хотят учиться, но опять-таки выбирают в основном тех авторов, которые медийны, которые публичны, популярны. Мне подобаецца класіка беларускай літаратуры. Ось зараз у выдавецтве мастацкая літаратура выходзіць подборки письменников из 20-30-х годов. Мне тут подобается. Сейчас люди стали, конечно, читать меньше, поскольку другие средства коммуникации появились, другие, может быть, интересы. Лично меня интересует классика, интересуют современные произведения. Вот, например, читаю журнал «Ньюман». Не хватает времени. Читаю только по специальности. Нет. Читать стали, конечно, меньше. Потому что появились другие приоритеты. Нобелеўскі камітэт адзначыў польку Вольгу Такарчук за уяўленне, якое з энцыклапедычнай жарсцю паказвае парушэнне межаў як спосаб жыць. Для аўстрыйскага пісьменніка і сцэнарыста Петера Гандке ключовы сродак успрымання рэчаіснасці – мова. Між іншага, ён аўтар сцэнара слыннага «Неба над Берлінам». Не ведаю, в гаспадарства мне было вельмі прыемна, што кавалачак нашай Беларусі в асобе Марыны Шоды таксама быў у Стакгольме і таксама неяк спрычынілася наша культура і літаратура да нобелеўскай узнагароды сёлета. А тым часам яшчэ адна і не менш светлая навіна. Яшчэ колькі год таму імя Шрагі Царфіна было на радзіме амаль невядомым, хоць працаваў мастак з самой Шанель. Але вось вялікае вяртанне, паўсотні карцінаў мастака парыжскай школы з'явіліся ў нацыянальным мастацкім музеі. Працы сабраныя пераважна з прыватных калекцый. Месца нараджэння Смілавічы пазначана ў французскім пашпарце Шрагі Царфіна. Яркі мастак парыжскай школы называў сябе беларусам, а сярод смарагдавых палёў, марскіх узбярэжжаў і святыняў Францыі раптам маляваў пейзажы з родным каларытам. Вяртанню Шрагі Царфіна на радзіму паспрыяў беларускі бізнес. Летась 15 твораў у дачкі мастака набыла кампанія А100. Вообще семья крайне редко продает, но здесь вмешалось посольство Беларуси во Франции нашим
послом был тогда Павел Павлович Латушко. Приложили очень большие усилия, чтобы уговорить семью. З дзяцінства Шрага Царфін назіраў, як малюе яшчэ адзін славуты нарадзінец Мілавіча Хаім Сутін. Яны сябравалі потым і ў Парыжы, куды абодва паехалі шукаць славу і сапраўднае бескампраміснае мастацтва. Знайшлі. Царфін – мастак-інтэлектуал з наіўным поглядам, стваральнік свайго жывапіснага сусвету. На мальберце застылі улюбёныя сіне-зялёныя колеры, за якія ягоныя карціны называюць тэрапеўтычнымі. То есть психотерапевт считает, что его краски такие гармоничные и воздействуют своими такими волнами на человеческую душу, что способны ее гармонизировать. Як сапраўдны парыжанін, ён выяўляў вуліцы і святыні, населеныя анёламі і зданнямі. А калі хварэў, дарыў медсёстрам вось такія мініяцюрныя нацюрморты, у якіх таксама лёгкасць і святло. Як і шмат якія мастакі ў 30-е гады, Шрага Царфін зарабляў на жыццё дызайнам тканіны. І рабіў гэта віртуозна, працаваў з найлепшымі дамамі мод. Мяркуецца, што вось гэты эскіз у яго замовіла маладая Коко Шанель. Свае палотны Шрага Царфін ствараў пад музыку Баха. Яна загучыць і на гэтай выставе, якая ва ўсім маштабе адкрывае нам талент земляка. Александра Дорская, Белсад. У дзень народзінаў новая кніга і, здаецца, апошняя. У горадні на вечарыне, дзе творцы і неабыякавыя да літаратуры людзі сабраліся з нагоды дня народзінаў Дануты Бичель, называюць якую апошнім класікам, паэтка абвесціла пра заканчэнне творчай кар'еры. Я хочу завершить литературную деятельность. В нашем городе живе классик белорусской литературы. Живе особа, якая створила не просто верши, якая створила узоры того, як піша, а нават не піша, як гаворыць, як думае, як дыхае беларуская душа. Гэта і романтычныя традыцыі яшчэ часоў Міцкевіча бачацца ў яе творчасці. Гэта традыцыі нашаніўства, Максім Богданович, Янка Купала. Гэта добрыя традыцыі еўрапейскага авангарду. Бязродная песня паэтава, што птах са сляпымі вачыма. Данута Бичель-Загнетава, якая паэтка айчынная. Пісаў пра яе Анатоль Сыс. А сябравала Данута Янаўна, якая ў літаратуры больш за 60 гадоў з Васілём Быкавым і Алексеем Карпюком, а з паэтам Алесем Чобатам стварыла ў горадні музей Максіма Богдановича. Яе вершы, а паэтка апублікавала каля 20 зборнікаў, часта вершы літанні, вершы малітвы. Дануце Янаўне 82 гады, і па яе словах, новы зборнік «Гускі вяртаюцца» стане яе апошнім. Усё вяртаецца, і я вяртаюся. Вот именно вяртаннем і навеяна. Думкамі пра вечнае жыццё. Мы прыйшлі сюды, але мы вяртаемся. Данута Бичель была і ёсць настаўніцай для дзесяткаў беларускіх паэтаў. Для больш маладой кагорты гарадзенскіх майстроў яна заўсёды і крытык, і настаўнік, і сябра. Апошнія 2 дзесяцігоддзі паэтка засяроджваецца на хрысціянскай тэматыцы. Часам яе называюць паэткай-хрысціянкай. І амаль ужо паэткай-міфам. А мы пераходзім да міфічных істотаў. Як вы думаеце, што агульнага паміж беларускімі міфалагічнымі істотамі і фінскімі? Ды як мінімум тое, што і тых ведаюць цяпер вучні 19-й гомельскай школы, якія пераўвасобілі фінскі эпас Калевалу, а пра беларускіх дамівікоў ды ляшуноў чулі бадай ад бабуль. У цэнтральнай гарадской бібліятэцы Гомля з'явілася выстава Калевала вачыма беларускіх дзяцей з лапланцамі, з дзецьмі неба, з волатамі ды магічнымі птушкамі. І ўсё гэта на падставе слыннага карэлафінскага народнага эпосу. Я нарисовал злого человека, который пришел на праздник без приглашения и ворвался. Міфалогія фінаў ажыла ў ілюстрацыях гомельскіх дзетак, якія да таго ж зрабілі малюнкі да Калевалы двойчы у 2016 годзе і цяпер. Праект здзейснілі ў школе номер 19. Там вот, когда внимательно читаешь, очень много того, что мы знаем из других эпосов, из других историй, из других легенд. А это помогает, я так считаю, что это помогает, вы знаете, вот просто приобщению своей
культуре, когда ты сравниваешь. У 2015 годзе Калевала ўпершыню з'явілася па-беларуску. Пераклад Якуба Лапаткі стаў 61-м перакладам слыннага фінскага эпасу і адначасова найбуйнейшым паэтычным творам, выдадзеным па-беларуску. Літаратаркі Эма Прыбыльская і Вольга Раўченка распачалі ў Гомлі калевальскія чытанні, з якіх і нарадзілася ідэя прачытання і малявання фінскіх баек дзеткамі. Там была только она и уточка, и она не знала, где свить гнездо. И богиня воздуха, она легла в воду, а уточка на ее коленях свила гнездо. Дзеці малявалі ахвотна. Магчыма, самыя старыя вобразы перагукаліся з архаічнаю культурай самога Палесся, міфічнымі волатамі, вадзяніком ды лесуном, або багіняй-заступніцай жанчын Мокашу. А можа, вабіла ідэя ўзяць удзел у стварэнні сапраўднай кнігі. Мы спадзяемся, што неўзабаве можна будзе ўжо і убачыць іх ілюстрацыі ў сапраўднай кніжкі пра Калевалу. Выстава малюнкаў маленькіх беларусаў паводле фінскага эпасу – цудоўны прыклад таго, як любіць, шанаваць і рабіць папулярнымі сваіх герояў, хоць нават імёны іхныя вымавіць не заўжды атрымліваецца з першага разу. Олег Рудавусаў, Белсад. Ну вось так культура невялікай краіны жыве і развіваецца, сутыкаючыся, як марыць і Вольга Такарчук, з межамі культуры іншай, нашай. Тым часам нашая культура на гэтым тыдні 9 снежня адзначыла дзень народзінаў самага бадай маладога і рамантычнага творцы Максіма Богдановича. Адзін зборнік вершаў, выдадзены пры жыцці, які не толькі адкрыў для нашай літаратуры палітру жанраў ды форм, але і спарадзіў процьму іншых выбітных твораў. Гэта і альбом